Віцяблянін сабраў калекцыю з 19 тысяч бутэлечных коркаў. Такім хобі Антон Козлоў пачаў займацца 25 гадоў таму. І зараз яго экспазіцыя ўваходзіць у тройку самых буйных у нашай краіне. У такога збіральніцтва ёсць нават спецыяльны тэрмін – філалідыя. А тых, хто займаецца гэтай справай, называюць філалідыстамі. Віктор Праліч дзеліцца ўражаннямі ад калекцыі. Свою буйную калекцыю бутэлечных коркаў Антон Козлоў пачынаў банальна. Аднойчы 25 год таму ён сябрам купіў па бутэльцы аднолькавага напою і здзівіўся, што коркі на іх былі розныя. Будучы калекцыянер зацікавіўся, стаў высвятляць, шукаць. І зараз яго экспазіцыя ўключае 19 тысяч коркаў со 160 краін свету. Самая старая пробка у меня – это, наверное, пробки Советского Союза. Период 68-76 год. Эти пробки, чем они отличаются? Они сделаны из алюминия, и у них есть цифра. Цифра обозначает дату выпуска пива, потому что раньше пиво было свежее, и больше 3 дней ее нельзя было хранить. Поэтому здесь, вот, к примеру, в данной пробке 25. Значит, 25 числа она была выпущена. Расказваць пра коркі Антон гатовы гадзінамі, бо з кожнай звязана свая унікальная гісторыя. Папаўняць калекцыю дапамагаюць паездкі за мяжу, сябры, інтэрнэт-форумы і нават з'езды калекцыянераў. І калі пачыналось усё з айчынных коркаў, то зараз у ёй экспанаты з кожнага кантынента, а па заводах-вытворцах можна вывучаць геаграфію. Самое интересное, что есть пробки, благодаря которым я начал изучать географию. Вот у меня есть пробки из Сан-Томе и Принсипи. Я не знаю, где это, но пробочка у меня уже есть. А гэта ўжо калекцыя-экспазіцыя. Самыя дарагія сэрцу экземпляры ўпісаліся ў інтэр'ер кватэры. Аднак тут месцам для калекцыі прыходзіцца дзяліцца і сынам. Калісьці Жора проста знайшоў корак для бацькавай калекцыі, але потым перарасло ў асобны занятак. Большая часть у меня, конечно, из мультиков, комиксов. Это детский напиток, как вас. Калекцыянер прызнаецца, кожны корак ведае, што называецца ўтвар. У двух аднолькавых экспанатах на першы погляд знойдзе свае адметнасці. Зараз Антон разам з удзельнікамі віцебскага клуба «Дзвінскія коркі» збіраецца ехаць на злёт аматараў падобнай атрыбутыкі, адкуль з упэўненасцю, кажа Антон, прывязе чарговыя экспанаты для сваёй 19-тысячнай калекцыі. Віктор Праліч і Олег Чарняк. Навіны Віцебск.